Уласная кватэра стала небяспечнаю для Тамары Шчаснай з Глыбокага. Яна ўжо не ведае, да каго звярнуцца са сваёй бядою. Проблемы мои вот стыдно кому-то сказать, показать. Вот начиная от марта месяца, во что превратилась стена. Ну, это только то, что мы видим. Это я еще пыталась забеливать. Сейчас это пятно вот на таком уровне. А пачыналася ўсё звычайна, з невялікіх падцёкаў на столі. Ну, пока была установлена причина, что, оказывается, это все начинается с крыши второго этажа, естественно, прошло какое-то время. Ну, и мокрое пятно, пятно мокрое. Потом я обратилась непосредственно к предприятию, которому принадлежит наш дом. Это ОАО «Купцов». Чтобы мне помогли, значит, сделать крышу. Вось толькі прадпрыемства банкрут, і грошай на рамонт у яго не аказалася. Тады спадарыня Тамара звярнулася па дапамогу ў райвыканкам. Нам хотя бы у меня появилась надежда. Вот, отписки, как бы бумажки. Ваш вопрос находится на решении, на рассмотрении, на контроле райисполкома. Сделать этот ремонт силами Купцова невозможно, поэтому ведутся переговоры с подрядчиками на предмет заключения договора ремонта кровли. И все это датировано четвертым месяцем. Але яшчэ больш пакутуюць суседзі спадарыні Тамары. Галечка, это я. Привет. Здорово. Галечка, можно мы стену твою посмотрим? А, давайте, пожалуйста. Праз дзіравы дах вада цячэ людзям на галаву. Для здароўя умовы тут не найлепшыя. Ужас, что. Скажу, живой туберкулез. Жить тут. Живой туберкулез. У меня скоро легкие, наверное, на куски развалятся. Ну вот у меня скоро такое же. Ну, сыпется кругом, валится, як только дождь такой, видите. Да, льется когда еще. Плакать хочется. Тазы стоять, ведра стоять. Это ж не... Скоро надо будет под зонтиком спать. У такіх умовах пакоі робяцца непрыдатнымі для жыцця. Во, глядите, во, оттуда до сюда дошло уже. И там кругом, ну и пусть сами тогда плывет еще. Праз вільготнасць тут немагчыма нават шпалеры паклеіць. Вот, на гвоздях обои вот, гвоздями прибивали его, все, вот, все на гвоздь, вот. Ну, и як жить у такой квартире? Раней разам з пенсіянерамі жыў іхны сын з сям'ёй, але праз нечалавечыя умовы мусіў з'ехаць. Квартиру снимают, 500 000 платят за квартиру. Детки начали болеть. С больницы не вылазили. Ну, так як тут существовать? Праблемаў усё большала, а ўлады не рэагавалі. Тады спадарыня Тамара звярнулася да незалежных журналістаў. Вось толькі ўладам такія захады не даспадобы. Як сказала Тамара, што яе выклікалі, нават далі там машыну, каб яе завезлі, з працы сарвалі, завезлі ў райвыканкам. І старшыня Олег Морхат вызваў туды ўсіх гэтых начальнікаў. Ну, гэта звычайна робіцца ўжо для шматлікіх людзей, каб іх, як кажуць, у народзе прапісочыць, каб ўсё ж такі псіхалагічна вось гэтак надавіць. Улады ціснуць на людзей, а дом паціху развальваецца. Спадар Скрабатун доўгі час працаваў будаўніком і ведае, чым небяспечная гэтая пляма на сцяне будынку. Вялікая верагоднасць, што муроўка гэта будзе пашкоджаная пад уздзеяннем расшырэння і можа абваліцца. Не ў гэтую зіму, так наступную дакладна. Кожны дзень людзі рызыкуюць быць пахаванымі пад руінамі свайго ж дому. І кіраўніцтва гораду пра гэта ведае. Няўжо толькі чалавечыя страты могуць прымусіць глыбоцкія ўлады варушыцца?